Перадачы зняволеным, якія ўтрымліваюцца ў сумна вядомым менскім ізалятары на Акрэсціна, будуць прымаць толькі раз на тыдзень, па чацвергах. Дагэтуль прымалі штодня, акрамя выходных. То бок і 258 чалавек, кінутыя за кратамі учора, і тыя, каго схапілі раней, а іх дакладная колькасць невядомая, застаюцца без якога-колечы падтрымання ад сваякоў, блізкіх і папросту неабыякавых людзей. Ну і што, хтосьці яшчэ лічыць недарэчным параўнанне ізалятара на Акрэсціна з гітлераўскім гестапа? Я Валер Руселік, вітаю спадарства ў студыі Белсат. І мы пачынаем. В списках на суде уже сутки дали, здесь говорят, ничего не знаем, передачу только завтра. Ну, как бы ребята в таких легких вещах, и абсолютно ничего нельзя передать. Дзеці і ўнукі ходзяць, а мы сядзім, як квочкі. Мы павінны іх закрыць сабою, а не яны нас. Мы оставили эту спадчину, а должны были оставить другую, достойную, гордую, белорусскомовную, культурную страну. Жыве Беларусь! Ваше смс-паведамленне. Смотрю вас из Латвии. Прывітанне Латвии. Таксама сделайте Белсат на Smart TV, если это возможно. Конечно, магчыма, гэта ўжо ёсць, спадарства. Глядзіце нас паўсюль, дзе толькі магчыма, у тым ліку на Smart TV. Тым часам, як спявае Лявон Вольскі, ламай сцэнар, ламай сістэму. Разрыў шаблону, бабулі супраць АМАПу, а пенсіянеры за перамены. Сёння ў Менску адбыўся марш пенсіянераў супраць гвалту ды фальсіфікацыі выбараў. Каля сотні ўдзельнікаў акцыі сабраліся на плошчы Незалежнасці, пасля чаго рушылі па праспекце Незалежнасці. Дзеці і ўнукі ходзяць, а мы сядзім, як квочкі. Мы павінны іх закрыць сабою, а не яны нас. Вось і ўсё. Мы пришли сюда, чтобы поддержать нашу молодежь, которая все время выходит. Мы с ними, мы против Лукашенко. Кто смотрел видео, как снимали, как брали наших лингвистических студенточек, да, тот не останется равнодушным. Я учора стала на колени перед АМАПом и сказала: «Возьмите меня одну и у турму везите, а моладзь не чапайце». А яны мне сказали: «А вы нам не патрэбныя». Ну, таму я лічу, што паколькі мы, пенсіянеркі, не патрэбныя амапаўцам, то мы павінны з імі змагацца, ісці ў першых шэрагах. Это наша вина, потому что с нашего молчаливого несогласия мы оставили эту спадчину, а должны были оставить другую, достойную, гордую, белорусскомовную, культурную страну. Жыве Беларусь! Мы в свое время боролись тоже. 90-е годы, Белорусский народный фронт, я тоже участвовала в этом во всем, даже в избирательной кампании. Но вот не получилось. Вот не было нас достаточно, не было сил. Народ немножко еще не проснулся. Жаль, что так получилось, но сейчас есть надежда, что дело закончится хорошо. Я проработала 43 года, стажа у меня, пенсии нету. Смешно сказать. Я не могу себе даже таблетку купить. До конца концов, сколько же можно? На бандиту вся зарплата уходит. А мы что, не люди, пенсионеры? Мы что, отброс от всего? Нет, этого не будет. Кто-то на нас все нападает, нападает. Нам все говорят: поживем еще немножко, вот сейчас оно скоро закончится, станет лучше. Где оно лучше? Нету. Вот я поэтому и иду, чтобы мои внуки через 26 лет снова не выходили вот так вот, чтобы их не насиловали в автозаках. Бабушки против ОМОНа! Бабушки Ну, дзеля справядлівасці, не толькі бабулі, але і дзядулі, ды наогул увесь народ, чаго тут дзяліць паводле веку, паводле ўзросту. Все адэкватныя беларусы сёння за перамены, за лепшае жыццё. Тым часам у выніку удзельнікі сённяшняга маршу пенсіянераў дайшлі да плошчы Куба Коласа, дзе акцыя і завяршылася. А па дарозе пенсіянеры віталі студэнтаў Менскага лінгвістычнага універсітэту. Як гэта было, зірнем разам без каментара. Бабушки за вас! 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 Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! На десятки учитесь, на десятки. Молодцы. Ну і вось наконт таго, што не толькі бабулі, але і дзядулі. Ужо зараз, спадарства, з намі на відэасувязі з Менску адзін з удзельнікаў маршу пенсіянераў, ужо дастаткова вядомы удзельнік многіх акцыяў пратэсту, у тым ліку сённяшняга маршу, Ян Грыб. Спадару Яне, вітаю вас. Прывітанне, прывітанне. Спадару Яне, ну вось, можа, так і ад першай крыніцы, чаму вы удзельнічалі ў сённяшнім маршы? Вашая матывацыя? Ну, вы ведаеце, што сказаць пра гэта. Ну, матывацыя вядомая. Яна вядома ўсяму беларускаму народу. Народ, который я літаральна паўгода называў бязмоўным быдлам за іх абыякавасць, за тое, што яны забыліся на сваю мову, за тое, што яны пасіўныя, што яны не карыстаюцца нічым, што яны не цікавяцца нічым, што калі я ім казаў: «Давайте размаўляць на роднай мове», а яны адказвалі мне: «А ад тваёй мовы кілбаса дзешовая будзе ў магазине?» Кажу: «Не, ад мовы не будзе, але трэба працаваць». Ну тады што ты прыстаеш са сваёй мовай? А цяпер літаральна за 2 месяцы я уже не скажу пра гэты народ таких словаў. Я беларускае насельніцтва, которое на вачах у мяне ператварылася ў народ, стаў паважаць. Я гэты народ стаў паважаць. Мы за кароткі час сталі народам. І з гэтага народа наша задача зрабіць нацыю, менавіта нацыю. Тады мы вырашым любое пытанне. А вось гэтыя маршы нашы, вось гэтыя выхады усялякія на вуліцы супраць вот этого жорсткага АМОНа, супраць гэтай страшнай чорнай зграі, что мы не боимся, моладзь не боится. А сёння бабулі і дзяды, такія як я, показалі, што і мы, дзяды, не баімся нікога і нічога, ніякага АМОНа, што мы паспрыяем нашай моладзі перамагчы вось гэтага страшнага д'ябла, які сядзіць на троне і не хоча з яго злазіць, які трымае ўладу на штыках з чорнымі вось гэтымі страшнымі забраламі, якія б'юць, забіваюць людзей, якія ганяюць, якія страшаць, страшныя гэтыя машины, аўтазакі, бронемашины ездзяць, узброеныя кулямётамі. Это яны палохаюць народ, а народ перастаў баяцца. Нават гэтых бронемашын уже народ не баіцца. Як выехаў, я, вельмі яскравы прыклад утварыўся літаральна учора на учорашняй акцыі. Выехаў вадамёт паліваць людзей нейкай гадасцю, афарбаванай вадой, то хлопцы нашы Узялі яго, разабралі, і ён замест таго, каб паліваць людзей, стаў паліваць АМОН. І АМОН стаў разбягацца. Во было рогату! Вось по гэтаму мы і сёння пайшлі. Дзядулі, бабулі, каб падтрымаць нашу моладзь, каб падтрымаць нашых дзетак, каб падтрымаць нашых внукаў. Таму што пасля нас ім жыць. І мы хочам, каб яны жылі у сапраўднай еўрапейскай, дэмакратычнай, вольнай, прыгожай, багатай краіне. Спадару Яне, ух, як вы сказалі, якраз той прыклад, калі нам, больш маладым, ёсць на каго раўняцца. Дзякуй вялікі вам і за ваш вось гэты прыклад для ўсіх астатніх беларусаў і таксама за сённяшні каментар. Добрага вам здароўечка і добрага вечара. А я спадарству хочу нагадаць. Шчыра вам дзякую. Я Белсат вельмі паважаю за вашу працу, за мужную вашу працу. Я бачу, як вашых карэспандэнтаў і ловяць, і садзяць, і возяць, і ганяюць, і правяраюць, і што толькі не робяць, а вы працуеце. Слухайте, бо Вось гэтым вы заслугоўваеце найвялікшую павагу беларускага народа. Дзякуй, абмяняліся кампліментамі. Ну, нам ёсць на каго раўняцца. Дзякуй вялікі. Ян Грыб, удзельнік сённяшняга маршу пенсіянераў, нязломны беларус, быў з намі на відэасувязі з Менску. Ух, ажно дыханне схапіла. Спадарства, тым часам ад такой нязломнасці вяртаемся ўсё-такі да спробаў зламаць беларусаў і якраз пра чарговую вось такую далёкую ад усмешак спробу. Канфіскацыяй усёй тэхнікі, тэлефонаў і нават часткі прыватных рэчаў, а таксама арыштам у 15 содняў для аднаго з журналістаў скончыўся сёння ператрус у рэдакцыі гомельскага парталу «Сильные новости». І вось там адбыўся гэты ператрус, і тым часам міліцыя назвала гэты разгром чарговага незалежнага медыа аглядам працоўнага месца галоўнай рэдактаркі парталу Ганны Якштас, якой закідаюць удзел у несанкцыянаванай акцыі пратэсту. Адразу забег гэбіст, які кіраваў усімі гэтымі працэдурамі, пачаў у мяне адымаць кампутар вось проста так фізычна. Я яго не аддаваў, сказаў, што, ну, казаў, што я не, няма ніякіх этих самых, ну, на каких основаниях, да? А, вось, той пачаў клікаць АМАП: «Пацаны, пацаны, дапамажыце». Ну, АМАП прыбежаў, мяне як бы за руки адцягнулі, комп ён забраў, і адразу яны пайшлі ў тое памяшканне, таксама ўсе на носьбіты, электроніку всю сабралі. Паводле Кузняцова, у сілавіку мелася пастанова пракурора на агляд працоўнага месца Ганны Якштас. Аднак усё скончылася канфіскацыяй тэхнікі. Галоўную рэдактарку Ганну Якштас і ейнага мужа, журналіста выдання Дзяніса, затрымалі ў Гомлі 4 кастрычніка ў часе асвятлення акцыі пратэсту. Сёння Дзяніса судзілі, ён атрымаў 15 содняў арышту за ўдзел у несанкцыянаванай акцыі. Галоўная рэдактарка Ганна Якштас і журналістка Надзея Пужынская застаюцца ў ізалятары часовага ўтрымання. Но заснавальнік парталу ацэньвае дзеянні сілавікоў як ціск на рэдакцыю і спробу закрыцця ці спыніць дзейнасць гомельскага парталу. Ну і новы прысуд навучэнцу БДУ-ІРУ Дмітрыю Мазуру. Яшчэ 15 содняў арышту за акцыі пратэсту. Сумарна студэнта правядзе за кратамі 38 содняў. Сёння ж навучэнцы альма-матэр Дмітрыя, універсітэту інфарматыкі і радыёэлектронікі, зладзілі каля ўваходу ў будынак установы сядзячы страйк. Пратэставалі таксама і ў Менскім дзяржаўным лінгвістычным універсітэце. Поддерживаем студентов, потому что мне кажется, что они имеют право свою позицию высказать, как и мы. Вот. И это необходимо делать всем. Все уже устали бояться. Что вам сказать, почему мы здесь стоим? Потому что уже надоело терпеть ложь, терпеть унижение, терпеть избиение наших соседей, наших друзей. Наш голос тоже был украден, хотя мы, может, кажется, и юные, но большинство преподавателей нас поддерживают. Таким образом, мы хотим показать свой протест, и на самом деле такая атмосфера, она воодушевляет. Ну і таксама акцыю салідарнасці зладзілі студэнты Акадэміі мастацтваў на знак падтрымання сваёй выкладчыцы, народнай артысткі Беларусі Зоі Белахвосцік, якой не працягнулі кантракту. Праваабарончы цэнтр «Вясна» падае спіс з больш як 250 прозвішчаў тых, каго сілавікі затрымалі напярэдадні ў часе ўжо традыцыйных нядзельных акцыяў. Гэтым разам у Менску для разгону дэманстрантаў актыўна выкарыстоўваліся вадамёты. У Віцебску слезацечны газ, а ў Горадні брутальна затрымалі 13-гадовую дзяўчынку, якой таксама ў твар распылілі газ і заламалі рукі. Ну, вось цікава, вось тых, хто ламаў гэтае беднае дзяўчо, яны сябе як называюць? Сілавікамі ці праваахоўнікамі? А можа, наогул нейкімі крутымі мужикамі? Ганебныя дзеянні тых, хто рэпрэсуе мірных грамадзянаў за нашыя выдаткі. На прыкладзе беларускіх рэгіёнаў ужо зараз вашай увазе. Совсем. Бандиты! Фашисты! Он вам ничего не сделал, фашисты! Убрали руки! Напэўна, гэтыя злачынныя дзеянні закрануць і заўтра на найвышэйшым узроўні ў нямецкай сталіцы. Там у Берліне мае адбыцца сустрэча канцлеркі Нямеччыны Ангелы Меркель і экс-кандыдаткі на прэзідэнта Беларусі і цяперашняй лідаркі беларускай апазіцыі Святланы Ціханоўскай. Галоўнай тэмай абмеркавання, як анансавалася, станецца сітуацыя ў нашай краіне. Ну а ў нямецкай сталіцы працуе мой калега Вітаўт Сіўчык, які ўжо знаходіцца з намі на відэасувязі. Вітаўце, вітаю цябе, бачу, ты стаіш на тле акцыі пад бел-чырвона-белымі сцягамі. Калі ласка, табе слова, што адбываецца ў Берліне? Прывітанне, Валера. За маёй спіной дзясяткі беларусаў, якія прынеслі з сабой беларускія сцягі, каб прывітаць Святлану Ціханоўскую. І літаральна, можа быць, хвілін 20 таму экс-кандыдатка на пасаду Беларусі выступіла перад людзьмі, якія сабраліся ля Брандэнбургскай брамы. Зрэшты, менавіта ад сустрэчы з беларускай дыяспорай сёння пачала свой трохдзённы візіт у сталіцу Нямеччыны Святлана Ціханоўская. Ужо заўтра яна сустрэнецца з канцлеркай Нямеччыны Ангелай Меркель, а таксама міністрам замежных справаў, зрэшты, і з іншымі вельмі важнымі афіцыйнымі асобамі. Усе зазначаюць, у тым ліку і нямецкія эксперты, што гэта візіт на ўзроўні кіраўніка краіны. І менавіта такога гонару у Нямеччыне не дазнаваў былы прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко. З таго, што будзе абмяркоўвацца, гэта перадусім тое, як дапамагчы беларусам кароткатэрмінова і доўгатэрмінова, гэта як дапамагчы пацярпелым і грамадзянам Беларусі, а таксама другі момант, як наладзіць кантакт, як наладзіць дыялог з рэжымам. Прытым менавіта падкрэсліваецца, што з рэжымам, а не з асабіста Лукашэнкам, бо з Лукашэнкам ужо няма пра што па сутнасці гаварыць. Гэтак сёння сказаў нам у інтэрв'ю Францішак Вячорка, дарадца Святланы Ціханоўскай у міжнароднай палітыцы. Менавіта таксама варта падкрэсліць, што Святлана Ціханоўская ўсё яшчэ мацней фармуе атачэнне вакол сябе, такі палітычны, можна сказаць, штаб. Менавіта сёння адбыліся прызначэнні: галоўным дарадцам у палітычных пытаннях стаў Александр Добровольскі, былы дэпутат Вярхоўнага Савету СССР, потым дэпутат Вярхоўнага Савету Беларусі 13 склікання, сябра партыі АГП. Таксама дарадца ў справах змены канстытуцыі будзе былы спікер парламенту Мечаслаў Грыб, а каардынаваць гэтую дзейнасць будзе Анатоль Лябедзька, некалі старшыня АГП. У пытаннях па моладзевай палітыцы менавіта дарадцай стала Алена Гебрамарыям з Маладзёвага блоку, рэпрэсаваная актывістка. Такім чынам Святлана Ціханоўская фармуе вакол сябе ўласна такі штаб дарадцаў, які ёй дапамагае. І, як я ўжо зазначыў, вось гэтыя асноўныя моманты: гэта як наладзіць дыалог з рэжымам аб мірнай перадачы ўлады, аб новых выбарах, а таксама уласна тое, як дапамагчы беларусам. Яшчэ варта зазначыць: вось за маёй спиной акурат Брандэнбургская брама, і некалі акурат недалёка вось ад гэтага гістарычнага аб'екту праходзіў Берлінскі мур, які ў часы камунізму дзяліў Берлін на заходні, вольны Берлін і на ўсходні, камуністычны. І Святлана Ціханоўская яшчэ з самага пачатку свайго візіту, яшчэ нават да таго, як сустрэлася з дыяспорай, падышла да Берлінскага муру, бо на адным з фрагментаў гэтай гістарычнай сцяны зрабілі графіці ў падтрыманне Беларусі. Сцяну, гэты фрагмент расфарбавалі нацыянальным беларускім бел-чырвона-белым сцягам, а таксама быў там надпіс «Свабодная Беларусь». Між тым, не толькі сустрэчы з палітыкамі, Святлана Ціханоўская таксама сустракаецца з міжнароднымі экспертамі ў Берліне. Акурат у гэтыя хвіліны праходзіць сустрэча ў офісе нямецкага фонду Маршала, і там таксама абмяркоўваюць сітуацыю у Беларусі. Яшчэ напрыканцы хацеў бы толькі дадаць, што Святлана Ціханоўская таксама звярталася да беларусаў, якія змагаюцца ў самой Беларусі, і казала, што гэта вельмі важна не пераставаць, бо у нас зараз толькі дзве дарогі: альбо мы змагаемся за лепшую будучыню для сваіх дзяцей, альбо мы выбіраем, на жаль, стан рабоў, таму здавацца ні ў якім разе нельга. Студыя. Вітаўце, дзякуй вялікі за каментар, таксама за працу, і ўжо чакаем злучэння заўтрашняга. Вітаўт Сіўчык, наш калега на сувязі з Берліну. Ад сябе толькі дадам, што калі з Лукашэнкам няма пра што гаварыць, то з спадарняй Святланай Ціханоўскай гаварыць ёсць пра што. І якраз Вітаўт Сіўчык паразмаўляў з ёю непасрэдна ў Берліне. Гэтая размова вашай увазе. Хорошо долетела, без приключений, а прием шикарный. Вы знаете, на самом деле я уже не первый раз слышу, что из-за этой ситуации, которая произошла в Беларуси, люди, вынужденные жить в других странах, объединились. И это прекрасно. Жаль, конечно, что из-за таких событий, но от этого не менее прекрасно объединение белорусских диаспор, сплочение их. Шикарные люди, они нашли друг друга, и они, будучи даже в другой стране, они гордятся тем, что они белорусы. А вы сустракаецеся ў Берліне з канцлерам Ангелай Меркель, а таксама з іншымі афіцыйнымі асобамі Нямеччыны. Чаго вы чакаеце ад Нямеччыны, уласна, якой дапамогі для Беларусі в гэты час? Ну да, мы на каждой этой встрече будет обсуждаться ситуация в Беларуси и помощь, которая нам необходима. И, конечно, от лидеров стран мы ожидаем, что они не признают легитимность Лукашенко, хотя многие из них уже это сделали. Мы будем говорить о санкциях, а также о других видах помощи Беларуси. Спадарня Святлана, падкрэсліваюць, што такога візіту нават не меў Лукашэнка, такога ўзроўню. Вас прымаюць як сапраўднага дзяржаўнага лідара. Як вы гэта ацэньваеце? Это показывает то, как важна Беларусь странам демократическим и как они поддерживают белорусский народ в борьбе за наши права, потому что они знают, что такое права, право говорить, право ходить, право выбирать. И для нас поддержка любой страны важна в данный период. Сёння 58 дзень нацыянальнага супраціву. Учора на вуліцах Менску было больш за 100 тысячаў чалавек. Сёння была акцыя пенсіянераў у Менску, якія хадзілі каля будынку КДБ. і крычалі: «Прэч АМОН, мы супраць АМОНа, пенсіянеры супраць АМОНа». Што б вы перадалі людзям, вось, якія не здаюцца, якія працягваюць выходзіць на вуліцу, паказваць сваю пазіцыю? Я хочу сказать единственное, и всегда это повторяю, что я горжусь тем, что я белоруска. Я горжусь, что я среди таких людей. Потому что, несмотря на то, что я вынуждена была уехать, мое сердце все равно остается в Беларуси среди людей. И мы знаем, за что мы сражаемся. Мы знаем, что мы сражаемся за будущее безопасное и спокойное, за будущее наших детей. И каждый сейчас для себя делает этот выбор: становиться в наши ряды или становиться рабами. Вот и все. Ну што ж, спадарства, тым часам ідзем далей па нашым эфіры, і ўжо зараз моц духу і салідарнасць. Памятай, што ты не адна. Шматразовы чэмпіён свету па тайскім боксе Андрэй Малчанаў падтрымаў не менш вядомую нашу суайчынніцу, баскетбалістку Аліну Леўчанку, асуджаную 30 верасня на 15 сёння арышту за ўдзел у пратэстах супраць рэжыму Лукашэнкі. Друзья мои, я, Молчанов Андрей, 10-кратный чемпион мира, четырехкратный обладатель Кубка мира, чемпион Европы, чемпион Евразии среди профессионалов, лауреат многих премий международных, как лучший боец. Хочу выразить слова поддержки Елены Левченко. Леночка, девочка, солнышко наше, наше национальное достояние, ты там держись. Каждый порядочный человек, человек, у которого есть совесть, он с тобой. Помни, что ты не одна, что сердцем, мыслями и своими поступками мы с тобой. Мы о тебе никогда не забудем, мы о тебе помним, и мы солидарны с тобой. Держись, родная, держись, наше солнышко. Самое темное время всегда перед рассветом. Безграничное уважение и поддержка. Ну што ж, спадарства, з смс-амі сёння не вельмі сітуацыя, зато у чаце на нашым стрыме ёсць шмат каментароў. Адзін з іх вам зачытаю. «Пойду родителям показывать ваши новости, а не БТ», піша у чаце Дарына. Дзякуй вялікі вам. Ну а зараз, спадарства, вернемся крыху да самага пачатку гэтых пратэстаў. Як вядома, першым забітым, чыя смерць была афіцыйна пацверджаная ў часе сёлетніх паслявыбарчых пратэстаў, стаўся Аляксандр Тарайкоўскі, і тады сілавікі заявілі, што мужчына нібыта ўчыніў самападрыў неўсталяванай выбуховай прыладай. Аднак неўзабаве з'явілася відэа, якое зафіксавала, што насамрэч адбылося і што тады бяззбройнага Аляксандра насамрэч расстралялі ва ўпор спецназаўцы. Аўтарам гэтага рэзананснага відэа з'яўляецца Вячаслаў Смольскі, які ў выніку быў вымушаны ўцякаць з радзімы ў Кіеў, кінуўшы родных і блізкіх, а таксама бізнес. Белсат сустрэўся з Вячаславам ва ўкраінскай сталіцы, і размова з ім ужо зараз вашай увазе. Вячеслав, вы один из немногих людей, которые сняли убийство, момент убийства Александра Тарайковского. В тот вечер расскажите, пожалуйста, как это произошло, при каких обстоятельствах и какие у вас были ощущения на тот момент? Это был второй день протестов, когда недовольные результатами выборов вышли на улицу. Вначале колонна шла в сторону центра, со стороны метро Пушкинская, но на мосту Кальварийской нас ждали силовики из «Алмаз». С другой стороны моста. Вот, вся колонна развернулась и пошла обратно на Пушкинскую. Был в эпицентре этом всем. Люди стояли посередине кольца с флагами, скандировали. Ну, беды ничего не предвещало, все было хорошо до момента, пока не появились силовики. Со стороны улицы Кальварийская, когда они выстроились, начали запускать людей светошумовые гранаты. Вначале, ну, не в самих людей, а рядом. Александр Тарайковский шел в сторону силовиков в шортах, в майке, с пустыми руками, поднятыми вверх. Вначале в него выстрелили светошумовой гранатой, которая пролетела мимо, но если попала, разорвалась бы у него в области живота. И через доли секунд был выстрел, который попал ему в грудь. И это видно на втором видео. Вот, он начал падать. В эти же секунды другой парень впереди меня поднял руки вверх, и в него прилетела светошумовая граната, которая повредила ему ступню. Вы тогда осознавали, что на ваших глазах фактически убили человека? Никто не был уверен, не знал, что используют боевые патроны. Мы знали, что могут быть резиновые пули, что могут быть светошумовые гранаты со стороны силовиков, но никто не мог подумать, что будут стрелять именно на поражение. То есть люди вышли с пустыми руками, без какой-то вообще опасности для силовиков. Вышли высказать свое мнение. А силовики любыми силами должны были подавить протест. Было страшно, было очень громко. Я до сих пор плохо слышу на правое ухо из-за взрывов, которые были рядом. Парня, которому оторвало ступню, его 4 человека несло подальше от силовиков. Его в дальнейшем посадили в скорую. И, к сожалению, его судьба неизвестна. Ни в одних сводки он не попал. Вам за то видео, которое вы дали Еврорадио, и потом телеграм-канал Нехта опубликовал у себя, и его очень многие растиражировали, это видео. Вам за это что-то было? На вас начали выходить силовики или какие-то госструктуры, выслеживать, кто это? Потому что это фактически доказательство убийства. В один день, это было после того, как в штаб Бабарика пришли с обыском и конфисковали компьютер. С ними у меня была переписка. Я хотел, ну, во-первых, дать огласку хорошую, во-вторых, был готов выступать свидетелем на суде против силовиков и просил юридической помощи. Вот. После того, как у них забрали компьютер, в этот день я заехал домой. На тот момент я там уже не проживал. Надо было забрать пару вещей. И обнаружил, что у меня сломан замок входной двери. Вот. Кто это сделал, силовики либо обычные воры, неизвестно. Вчера был очень непонятный звонок в Viber. Слышно было шуршание бумаг какое-то. По запросу через Google выдала страницу с каким-то непонятной фотографией силовика, но обычного милиционера разобрать, что там у него на фоне было, нельзя. Вячеслав, родственники Александра к вам обращались за свидетельством или за видео? На днях со мной связалась адвокатка семьи Тарайковского, которая ведет это дело, и попросила заверить мои показания здесь у нотариуса, с которыми она пойдет в Следственный комитет. Но, к сожалению, я не совсем верю в то, что это что-то принесет, потому что у нас не возбуждено ни одного уголовного дела, ни за какие-то телесные тяжкие, ни за убийство вот Александра. МВД вообще придумало то, что он взорвался на самодельном взрывном устройстве. Почему вы уехали из Беларуси? Я боялся за свою жизнь. К сожалению, наш президент и его прихвостни славятся тем, что многих, которые высказывали свое мнение, просто увозили в лес, лишали жизни, они пропадали без вести. Можно сказать, что пересидело большинство моего круга общения. Каждый в Минске, кто вышел в первые 3 дня протеста, автоматически себе подписал 293-ю статью КРБ за массовые беспорядки. И это просто вопрос времени, как сказал наш президент и министр МВД Караев, что виновные все равно понесут наказание свое. Как вы думаете, почему именно в этом году, именно во время этих выборов случился такой взрыв? Люди начали не просто говорить о том, что они не поддерживают результаты выборов, которые озвучил ЦИК, а начали выходить на митинги, начали протестовать. Если бы всех кандидатов сильных не посадили, не выдворили из страны, если бы он провел свои фальсифицированные очередные выборы и нарисовался каких-нибудь там 53%, большинство бы в это поверило. Но он же начал сажать, выдворять из страны. Появились акты насилия со стороны силовиков с теми, кто не согласен, когда просили выпустить того же кандидата Бабарику. Ну, тогда, в принципе, начались первые волнения. С этого года я заметил очень приятную тенденцию, что наш народ, который все называли померковным, он перестал бояться, он стал един. Выходят сотни тысяч на улицу. Перемены Должны быть. Ну, как минимум, уже в сердце каждого белоруса они есть. Вот, ну, надеемся, что получится. Очень хочется Новый год отметить дома с родителями, а не где-то за границей, боясь за свою жизнь. Ну, а зараз хацеў прапанаваць вам цытату. Мы сталіся куды больш з'яднаны і мацнейшыя і ўнутры рэдакцыі, і ўнутры вялікай каманды Тутбай. І куды трывалейшая сталася наша сувязь з чытачамі, і сёння мы можам дакладна сказаць, што наш Тутбай, сябры, мы робім разам з вамі. Канец цытаты. Гэтак напісалі нашыя калегі з самага буйнога беларускага інфармацыйнага парталу Тутбай, якія адзначаюць сёння сваё 20-годдзе, і на відэасувязі з намі ўжо генеральная дырэктарка Тутбаю Людміла Чэкіна. Вітаю вас. Добрый день. Спадарня Людміла, ну, ад самага пачатку, ад сябе асабіста, ад усяго нашага калектыву, вам асабіста і ўсяму вашаму калектыву нашыя самыя шчырыя віншаванні з вашым днём народзінаў. І, Большое спасибо, дорогие друзья. І адразу хацеў спытаць, з якім настроем тутбаеўцы сустракалі сваё сёння вось 20-годдзе? Настрой боевой. Мы сейчас, конечно же, глубоко погружены в то, что происходит в нашей стране. Мы видим, что роль медиа, роль информационных ресурсов возрастает в такие моменты. И то, над чем мы работали долгие годы, это взвешенная редакционная политика, объективное освещение новостей, это очень-очень востребовано сейчас. Мы, конечно же, этот день рождения встречаем с ноткой грусти, потому что это первый день рождения без нашего основателя и вдохновителя Юрия Анатольевича Зисера, который, к сожалению, умер в этом году. Но, несмотря на все трудности этого года, несмотря на пандемию, несмотря на сложности с выборами, несмотря на теперешнюю обстановку, когда действительно мы видим, что попираются все законы, арестовываются люди, которые просто смело высказывают свои убеждения, арестовываются журналисты, задерживаются журналисты, вопреки всем законам Республики Беларусь. Мы видим, что у нас действительно рождается нация, у нас люди поддерживают друг друга, люди объединяются, и это вдохновляет. Паслухайце, ну вось мы, беларусы, увогуле такі, ну, такі народ, які любіць розныя знакі, розныя дробныя заведзёнкі, нейкія прымхі, забабоны. І вось, напрыклад, круглыя даты заўсёды мы неяк спрабуем штосьці падсумаваць, нейкія зрабіць такія глобальныя высновы. Калі гаварыць пра 20-годдзе Тутбаю, ці рабілі вы сёння, магчыма, калектыўна нейкія высновы, да чаго прыйшоў Тутбай, чым стаўся, чагосьці, можа, не паспеў і яшчэ наперадзе? На самом деле 20 лет — это такой юбилей, когда много надежд и все еще впереди. Поэтому настроение сегодня было скорее позитивное. Мы не подводили какие-то итоги, потому что мы считаем, что мы еще растущая, развивающаяся компания, которая находится в стадии своей юности. Да, мы уже кое-чего достигли. Действительно, у нас уже есть такой бэкграунд, есть опыт, которым мы можем делиться. Но в то же время у нас молодой коллектив, у нас полно задора, да, и мы считаем, что итоги подводить, наверное, рано. Ну, мы скорее радовались, поздравляли друг друга, принимали поздравления от своих коллег, друзей, партнеров, клиентов. Это было очень радостно, столько хороших слов, столько приятных пожеланий, что, наверное, немножечко даже отошло на задний план вот это тревожное состояние, когда мы находимся в стадии, когда приостановлен наш статус СМИ, да, мы в преддверии суда, где будет решаться вопрос о лишении нас статуса СМИ. В то же время мы понимаем, что солидарность, которая сейчас есть в обществе с другими медиа, с нашими читателями, пользователями, позволит нам работать на том же уровне, на том же охвате, да, несмотря на все вот эти сложности. Ну, глядзіце, вось уласна наконт таго, як вы будете працаваць, якраз возьмем вось гэты найбліжэйшы тэрмін прыпынення статусу медыа у Тутбаю. Як вы ўвогуле гэта расцэньваеце? Гэта спроба пасадзіць вас на такі смычок, на такі павадок Тутбай, каб вы былі такія ціхенькія вось гэты час, самы гарачы ў Беларусі, каб вас потым неяк там прабачылі, вернули вам статус, ці як? Як гэта паўплывала ўвогуле на вашу працу? Я думаю, что здесь все просто, не надо видеть тут второй и третий смысл. Лишение статуса медиа означает, что наши журналисты не смогут теперь безопасно работать, относительно безопасно, потому что мы видим, что и статус медиа нас не спасал на массовых мероприятиях неразрешенных. Но в то же время вот без этого статуса мы жили до 2019 года, мы как-то справлялись, мы прожили сейчас эту неделю, и вы можете посмотреть на примере событий, например, этих выходных и этого понедельника в том числе, что информации у нас меньше не стало, в том числе у нас не стало меньше видеоконтента, у нас не стало меньше фотографий. Я думаю, что сейчас, в 21 веке, когда каждый читатель имеет телефон и, снимая что-то интересное, всегда делится с другими, когда интернет — это такая вот действительно глобальная сеть, когда медиа делятся друг с другом контентом, когда корреспонденты делятся друг с другом контентом. Очень смешно говорить о том, что можно что-то ограничить, что можно заткнуть кому-то рот. Наверное, нет. И мы на самом деле расцениваем это очень просто. Нас действительно хотят ограничить, хотят меньше информации с массовых мероприятий, которые сейчас проходят по всей стране. Но мы уверены, что мы справимся, и несмотря на то, что мы заявили и заявляем, что мы будем работать в правовом поле, контента у нас меньше не станет. Ведаеце, мы таксама ў гэтым абсалютна ўпэўненыя, і як, напэўна, ўся незалежная журналісцкая супольнасць Беларусі, таксама як уся ваша аўдыторыя. І трымаем за вас пальцы і кулакі, усяго вам найлепшага, і прывітанні і віншаванні для ўсёй рэдакцыі абавязкова пераказвайце. Ну а я спадарству хочу нагадаць, Людміла Чэкіна, генеральная дырэктарка Тутбаю, была з намі. Дзякую яшчэ раз вялікі за размову. Спадарства, з апошніх навінаў тым часам мне вось падказалі: Літва адклікае амбасадара у Беларусі для перамоваў. Таму ўсё гарачэй робіцца не толькі на беларускіх вуліцах, але і на міжнародных пляцоўках, дзе ўсё больш гучыць тэма Беларусі. Тым часам мы ўсё-таки вернемся у нашу краіну, і вось такія лагічныя, напэўна, рытарычныя пытанні: чаго сядзець там, дзе вы толькі галачка для справаздачы? І чаму б не пайсці туды, дзе вашыя адзінадумцы ёсць і дзе вам, напэўна, дапамогуць? Працаўнікі Менска трактарнага заводу выступілі з заклікам выходзіць з дзяржаўных прафзвязаў ды ўступаць у незалежныя. Люди давно перестали задумываться, для чего нам нужен профсоюз и какую помощь он должен оказывать работникам. Каждый месяц члены профсоюза дают 1% от своего заработка. Так год государственные профсоюзы собирают около 150 миллионов долларов. И за наши деньги эти профсоюзы оказывают на нас давление. А еще их деятели активно участвовали в фальсификации выборов. Хватит кормить этих кабинетных тунеядцев. Мы, работники МТЗ, призываем писать заявление и выходить из государственных профсоюзов и вместе с этим вступать в независимые профсоюзы. Именно независимые профсоюзы отстаивают права наемных работников. Нарушение законодательства, производственные травмы, попытки предприятий повесить убытки на сотрудников, угрозы руководства предприятий увольнением. С этим всем эффектно борются независимые профсоюзы, отстаивая права простых рабочих в суде. Объединяйтесь на базе независимых профсоюзов. И помните, солидарность сильнее репрессий. Ну, таксама, спадарства, ўжо традыцыйна, на жаль, такая, можа, не вельмі пазітыўная традыцыя, але вельмі важная. Мы працягваем даваць слова ахвярам рэжыму Лукашэнкі. Сёння ў нас у студыі мой зямляк з Горадні, які быў даверанай асобай у Святланы Ціханоўскай. Гэта Дмітрый Ціт. Дмітрый, вітаю. Здравствуйте. Ужо месяц вы тут, быў цэлы шэраг публікацыяў, адна з вось з апошніх перад вашым выездам, што там было 20 хвілін на тое, каб сабраць рэчы і з'ехаць, і агулам 10 гадзін ад моманту прыняцця рашэння да пераезду. І все-таки сведчанні ў жывым эфіры нам падаюцца вельмі важнымі для того, каб і нас пабачылі гледачы, і для того, каб засведчыць, што ж адбывалася. Ці можете вы распавесці сваю гісторыю, чаму наогул вы з'ехалі з такого цудоўнага горада, як Горадня, хаця можна было б там сидзець і жыць? Здравствуйте для начала еще раз все зрители. Моя история, наверное, началась с того, что во время предвыборной кампании я стал доверенным лицом кандидата в президенты Тихановской Светланы Георгиевны. Все было хорошо, все размеренно, работали, работали по закону, но пришло 6 августа, и меня просто задержали. Задержали по выдуманному делу, якобы я оказал неповиновение, и арестовали, посадили в изолятор временного содержания для того, чтобы не допустить на выборы. Все это продолжалось несколько дней. За эти несколько дней появилось еще несколько административных дел. Они все были неповиновение, подозрения. Меня просто держали в этом ИВС, и выдумывались какие-то дела. 11 числа, 11 августа меня отпустили. Я побыл на свободе, скажем так, полдня. И уже 12 августа я пошел забирать свой автомобиль, который перед этим конфисковали. И все, меня задержали. Уже сотрудники ГУБОП одели наручники, завезли куда-то и предъявили обвинение: подозреваемый в участии массовых беспорядков. То есть хочу заметить, что с 6 по 11 я был в ИВС, ну, так получилось. Дальше история была еще более плачевна. Следственный комитет, допросы, опять заключение под стражу. Меня должны были этапировать в город Минск, СИЗО номер 1 на Володарского. Но благодаря, я уверен, еще раз хочу подчеркнуть, благодаря именно объединению наших людей, город Гродно, они собрались, вышли на улицу, и власть пошла на диалог. И я несказанно рад, что это произошло, потому что они спасли меня. Я уверен, что вот именно это объединение наших граждан позволило мне оказаться на свободе. Это вы пра той момант, калі вось здавалася, што ўлады вот так здрыгануліся і там пайшлі на папятную, там дазволілі, павыпускалі людзей, дазволілі ў цэнтры мітынгаваць. Гэта вось гэты шчаслівы момант, у які вы трапілі. Да, 18 августа меня должны были отпустить. Были бумаги об отмене меры пресечения заключения под стражей, но меня не отпустили. Там сослались, что не хватает какой-то печати на копии документа. И вот, находясь в тюрьме в Гродно, меня уже этапировали в тюрьму. Я просто слышал, когда люди кричали: «Выпускай». И это такое непередаваемое чувство. Я был очень рад, и я чувствовал эту поддержку. Ну, на следующий день меня, правда, только отпустили, 19 августа. У меня был юбилей, 30 лет, встретил в тюрьме. Домой я не добрался. На ступеньках меня опять встретили сотрудники ГУБОП. Посадили в свой автомобиль, завезли домой, устроили обыск, конфисковали технику. И тогда уже они уехали, и я остался дома. Ну, думал, что, возможно, уже все закончилось, как-то так даже обрадовался. Но, как оказалось, нет. У меня назначается суд по административному делу за мое якобы неповиновение. Люди проявили интерес, спрашивали, можно ли прийти. Я, конечно же, говорил, что можно. Звонили журналисты. Хотела посетить судебное заседание очень много людей. И сотрудники, наверное, испугались. И за 3 часа до моего суда мне позвонили, сказали: «Вы знаете, судебное заседание сегодня не состоится и переносится на 1 сентября. Суд состоится в здании Ленинского РОВД города Гродно». Ну, тут я понял, что что-то не то. Уже такі выбар паміж турмой, паміж эміграцыяй. Сёння, калі вы ўжо месяц у Польшчы і прамотваючы назад вось усе гэтыя падзеі, нават зараз, не было думкі, што каб можна было вярнуць усё назад, то неяк інакш? Думал, думал не один раз и уверен, что сделал правильный выбор. Возможно, я что-то сделал бы по-другому, но обязательно тоже был бы и доверенным лицом, и участвовал в предвыборной кампании, потому что только тогда, когда ты борешься, ты можешь что-то сделать. Если ты сидишь и бездействуешь, нельзя от кого-то требовать. Нужно самому что-то сделать. Месяц у Польшчы, за гэты час неяк атрымалася вось самыя такія простыя побытавыя моманты, магчыма, там з дакументамі развязаць усё? Зараз як жыццё тут? Ну, достаточно сложно получилось, потому что на самом деле со страны я выезжал очень-очень быстро. Не было времени обдумывать все это, потому что меня вызывали опять в Следственный комитет. Я стал фигурантом второго уголовного дела. Ну, про него я не буду рассказывать, у меня подписка о неразглашении. И оставалось буквально, ну, несколько дней до судебного заседания, которое по административному делу должно состояться 1 сентября. Я понимал, что просто если я приду в РОВД, я оттуда не выйду. Хочу сказать спасибо сотрудникам консульства польского, то, что мне очень быстро помогли сделать визу. Я не раздумывал даже, какая это виза, как, что, и просто уехал. Здесь уже столкнулся со сложностями. Гуманитарная виза, она не позволяет официально работать, она в первую очередь для того, чтобы получить статус беженца. Но я не хочу быть беженцем, я хочу вернуться в свою страну. Я люблю свою страну, я люблю свой город, у меня там семья, друзья. И я не для того все это делал, чтобы стать беженцем. Я все, что я делал, Шмат прасцей можна з'ехаць. Да, для того, чтобы моя страна была свободная и независимая. А як зараз падтрымліваеце кантакты з блізкімі, з сям'ёй? Созваниваемся только, как по-другому. Сейчас 21 век, технологии, интернет. Только так, к сожалению. Ці нейкая грамадская актыўнасць, на яе хапае часу, сілаў і магчымасцяў, ці зараз гэта так адкладзена ў бок? Ну, отслеживаю, все время отслеживаю. Я душой все время нахожусь там. Я знаю все, что происходит, по крайней мере, в моем городе. И тоже хотелось бы, наверное, обратиться к трудовым коллективам, потому что я еще раз отмечу то, что именно вы меня спасли, вот это ваше объединение. Я работал в филиале завод «Химволокно», ООО «Гродно Азот». Я знаю, как там ребята сейчас, как им сложно, какое давление на них оказывается. Хочу весь город даже, наверное, призвать, что объединяйтесь, и ваши забастовки – это самый действенный способ и самый мирный для борьбы с режимом. Потому что если мы, опять же, не будем ничего делать, проглотим это, дальше жизни не будет. Далей толькі альбо з'язджаць, альбо цярпець, атрымліваецца. Ну, дальше будут репрессии. Репрессии уже идут ко всем. Человек просто может выйти на улицу и получить как минимум административную ответственность. Што ў такой сітуацыі рабіць? Я разумею, што адна справа пытаць гэта ў чалавека, які ў Беларусі, зусім іншая справа пытаць у чалавека, который ўжо за мяжой, але ўсё-таки вы непасрэдны ўдзельнік усіх гэтых падзеяў апошніх. Што рабіць зараз? Опять же, повторюсь, отсюда хорошо говорить, но я за забастовки. Именно забастовки, именно все вместе объединиться и хотя бы неделю не выйдете на работу, когда вы все вместе, никто никому ничего не сделает. Отдохните от работы. А калі гаварыць хаця б пра Хімвалакно, таму што, ну, мы ўсе назіралі за выступамі нашых землякоў, была такая цэлая хваля, як зараз, як Як акрэсліць вось гэтыя настроі? Стаміліся, расчараваліся, паўза, іншая тактыка, што, зліліся, як назваць? Ну, протест не сдулся, если к этому вопрос. Ну, да, В первую просто так очередь, звучит и в первую очередь, да, люди, которые проявляли активность, на них оказано уже давление. И их запугали еще сильнее. Некоторые уже уехали тоже из страны, к сожалению. Власть избирательно самых активных начинает зажимать, по-другому не назовешь. И люди ждут лидера, некоторые. Но весь народ не нуждается в лидере, нужно просто объединиться. Мы часто уже это видели, когда без каких-то лидеров мы можем собраться и сделать что-то единое. Теперь опять нужно действовать в таком же духе. То есть не нужно ждать никакого лидера. Каждый должен для себя понять, что если я ничего не сделаю, ничего не изменится, ничего не произойдет, под лежачий камень вода не текет. Есть такое у нас выражение, и оно действительно правда. Дмітрый, апошняе хацеў дакладніць, таму што ваша слова, ну, магчыма, з іншай інтанацыяй, можна сказаць, што там словы рэвалюцыянера. Вось да ўсіх гэтых падзеяў, да выбарчай кампаніі, ці займаліся вы грамадзянскім актывізмам, палітыкай, цікавіліся? Политикой я интересовался, но не больше, чем с кем-то что-то обсудить. Ни в каких партиях тому подобного я не состою. Все мое вот это движение началось после того, когда я столкнулся с системой, когда я почувствовал на себе, что такое несправедливый суд. Я участвовал в цепи солидарности 26 июня, меня задержали, 3 суток отсидел в ИВС, дальше суд, мне дали штраф. И после того, когда я был на этом судебном заседании, когда я говорил свои аргументы, я понял, что судебной системы не существует. Я разочаровался, и мне захотелось с этим бороться. Это той выпадак, які пацвярджае, што ўлады самыя сваімі фальсіфікацыямі і гвалтам будзяць народ да супраціву. Дзякуй вялікі за сённяшнюю Совершенно размову, верно. Таксама за актыўнасць і неабыякавасць. Дмітрый Ціт, чарговая ахвяра рэжыму Лукашэнкі, з намі ў студыі. Ну а я, Валер Руселік, дзякую спадарству за ўвагу. Белсат працягвае сваю працу, не пераключайцеся. Или приспособленные предметы, использование которых может представлять угрозу жизни и здоровью людей, либо причинить материальный ущерб гражданам и организациям, осуществлять пропаганду войны, экстремистскую деятельность. Беларусь без насилия, без зверств, без Лукашенко. Не стомились ходить? Нет, ходим каждые выходные и будем продолжать ходить до победы. Требуем, чтобы выпустили политзаключенных. Требуем выпустить всех политзаключенных. Людей выходит все больше и больше. Если мы не можем встретиться на улице, центральных, то во дворах встречаемся, разговариваем, добиваемся своего. Добры вечар, шаноўнае спадарства, з вамі Яраслаў Сцешык. У эфіры «Аб'ектыў», агляд галоўных падзеяў гэтага панядзелка. Пачынаем. Палітычныя суды і арышты працягваюцца. Молчать просто уже, невозможно молчать и сидеть дома и говорить о том, что я ничего не вижу и не слышу. Але грамадзяне не спыняюцца. Надоело терпеть ложь, терпеть унижение, терпеть избиение наших соседей, наших друзей. Пратэстуюць і студэнты, і пенсіянеры. Візіт у Берлін. На каждой этой встрече будет обсуждаться ситуация в Беларуси и помощь, которая нам необходима. Праграма сапраўды нагадвае візіт кіраўніка краіны. Святлана Ціханоўская сустрэлася з беларускай дыяспарай. Традыцыйныя праблемы з арыфметыкай у сталічнай міліцыі. Падначаленыя Юрыя Караева налічылі толькі 10 тысяч удзельнікаў нядзельнага маршу вызвалення палітвязняў. Праваабаронцы кажуць пра 100 тысяч пратэстоўцаў. Супраць мірных дэманстрацыяў у розных гарадах Беларусі ўжывалі вадамёты, слезацечны газ і іншыя спецсродкі. Затрымалі больш за 300 чалавек. Але суворыя пакаранні не зніжаюць пратэставыя настроі. Чаму, высвятляла Вольга Старсціна. Беларусь па-ранейшаму краіна стабільнасці. Ужо 8 тыдняў штонядзелю беларусы стабільна пратэстуюць. І гэтыя пратэсты таксама стабільныя. Яны і не сціхаюць, і не ўзмацняюцца. Пасля кожнай пратэставай нядзелі сваякі ды сябры затрыманых ідуць спачатку ў раусы. Почти никого не отпустили, только одну женщину, у которой был ребенок с онкологией, и то ее волонтеры просто вот, ну, вырвали, по сути. Вот. Всех перегрузили в автозак, часть повезли на Жодино в одном автозаке, а наших повезли сюда. У ізалятар на Акрэсціна, дзе стабільна сваякі ды сябры затрыманых не могуць даведацца пра лёс сваіх блізкіх. Смущает, что никакой информации. Причем, когда мы здесь были, совершенно разная информация. Направляют по разным РУВД, по судам, а, ну, ничего не добьешься, получается. А цяпер будзе яшчэ складаней. Валанцёры, якія дапамагалі ў пошуку звестак, больш не будуць працаваць ля Акрэсціна. Мы приехали сюда в 9, волонтеров не было и, похоже, не будет. Это очень печально, потому что людям не у кого даже спросить помощи. Сумна і таму, што сёння адмовіліся прымаць якія-кольвек перадачы для затрыманых. В списках на суде уже сутки дали, здесь говорят, ничего не знаем, передачу только завтра. Ну, как бы ребята в таких легких вещах, и абсолютно ничего нельзя передать. Пазней на дзвярах ізалятару з'явілася ўдакладненне: у краіне каронавірус, таму перадачы будуць прымаць толькі па чацвяргах. Напярэдадні затрымлівалі не толькі ўдзельнікаў учорашняй акцыі, але нават першага паслявыбарчага пратэсту. Приехали домой с обыском, с постановлением прокурора на основании какой-то пояснительной записки. Обыскали всю квартиру, после чего сказали: проедемте в отделение, мою мать, моего брата. На наступны дзень экспрэс-суд праз скайп і пастанова, як кажа Алена, без выслухоўвання аргументаў затрыманага. Сразу обвинение, ну, как бы, естественно, что мы все в шоке большом, все друзья, все знакомые. До этого было недоверие, теперь просто тут даже я не знаю, как к этому всему относиться. Я очень недовольна нынешней ситуацией в стране и открыто об этом заявляю, что я против нынешней власти. Разгонамі ды затрыманнямі ўлады спрабуюць збіць пратэставыя настроі, але ці атрымліваецца? Не думаю, што гэтыя пратэсты сціхнуць. Таму што ёсць пэўнае ядро, гэта ядро актыўнае, гэта ядро атрымала пэўную звычку і пэўнае палітычнае жаданне, пэўную палітычную волю. Таму зусім знікнення канфліктаў не будзе. Але ці доўга змогуць у такіх варунках улады вытрымліваць народнае супрацьстаянне? Улады, яны, ну, скажем так, трываюць, паколькі яны ходзяць на працу, это іхняя праца, в прынцыпе, так ці іначай сілавікі будуць выходзіць на працу, ну, будуць больш бегаць ці менш бегаць, яны не стомяцца разганяць, іхняя параза можа адбыцца па іншых прычынах. Эксперты лічаць, што пераламаць сітуацыю на карысць пратэстоўцаў маглі б масавыя страйкі на прадпрыемствах. Але ўлады маюць яшчэ магчымасці для манеўру: наабяцаць ці то канстытуцыйную рэформу, ці то новыя выбары ў неакрэсленай будучыні. Вольга Старасціна, Белсат. Сталічных журналістаў, якія працавалі на маршы вызвалення, выклікалі ў кастрычніцкі аддзел міліцыі на размову і прымусілі пісаць тлумачэнні. Напярэдадні журналістаў выданняў «Беларусы і рынак», «Белгазета» і «Онлайнер» Алега Шапелюка, Дар'ю Сапранецкую і Аляксандра Уладыку спачатку затрымалі, потым адпусцілі, а пазней ізноў хацелі вярнуць у пастарунак. Я насамрэч, можна сказаць, мимо праходзіла, таму што, ну, как бы, я просто бачыла затрыманне, я разумею, што зараз журналістаў вельмі мала ў поле, і, как бы, ну, ты робіш гэта не для сябе, там, типа, вось я зняў там или яшчэ нешта, ты робіш гэта, ну, таму што трэба дакументаваць падзеі, якія ў краіне адбываюцца. Гэта наша прафесійны абавязак. Есть рапорты сотрудников милиции за якобы участие в несанкционированных мероприятиях, и в связи с этими рапортами сейчас проводится проверка. Каждый журналист дал свои пояснения относительно того, где он был и чем занимался. То есть на сегодняшний день это уже начатый административный процесс, но РУВД пока не составляла протокол об административном правонарушении. Вечарам пасля таго, як затрыманых журналістаў выпусцілі, да іх у кватэры спрабаваў трапіць АМАП. Нібыта, каб прымусіць іх прайсці ў аддзяленне міліцыі. У выпадку Сапранецкай праваахоўнікаў не спыніў нават той факт, што ў яе двое малых дзяцей, у тым ліку немаўля на грудным кармленні. Але грамадзяне не спыняюцца. Сёння ў Менску мірныя акцыі пратэсту ладзілі і моладзь, і пенсіянеры. Гэтак студэнты лінгвістычнага універсітэту і акадэміі мастацтваў спявалі на прыступках сваіх вучэльняў. А пенсіянеры прайшліся маршам ад плошчы Незалежнасці. Падрабязнасці ў Анастасіі Русецкай. З кожным восеньскім днём робіцца толькі халадней, аднак запалу студэнцкіх пратэстаў гэта не астуджае. Мы против того, что сейчас творится. То, что мы не сидим дома, и мы действительно хотим что-то сделать для нашей страны, хотя бы маленькими шажками, но мы справимся, мы сможем. Ужо традыцыйную спеўную акцыю зладзілі студэнты Менскага лінгвістычнага універсітэту. У падтрыманне навучанца універсітэту інфарматыкі і радыёэлектронікі Дмітрыя Мазуры, асуджанага на 38 дзён арышту, прысутныя скандавалі «Дзіма». Надоело терпеть ложь, терпеть унижение, терпеть избиение наших соседей, наших друзей. Надеемся, это скоро закончится, и выходить мы не перестанем. Мы отстаиваем свое право мирного протеста и несогласия с тем, что нам пытаются внушить. Выборы были сфальсифицированы, и все, что сейчас происходит, это все неверно, неправильно. Мы стоим на том, чтобы все это изменить и поставить все на свое место. Без меня трэба, ім зімы паболей, каб ты, хлопец, спаў. Сядзячы і спеўны пратэст адбыўся і на прыступках каля Акадэміі мастацтваў. Свое мнение и свое право на свободу стоит высказывать и не стоит об этом молчать. Даже под предлогом там отчисления или еще чего-нибудь. Апладысментамі студэнты падтрымалі звольненую выкладчыцу, народную артыстку Беларусі, былую акторку Купалаўскага тэатру Зою Белахвосцік. Мы студенты актерского курса, четвертый курс, у нас финальный курс. Мы должны были готовы быть к этому, но нашего мастера уволили. То есть, и что нам делать? Мы остались без руководителя, без, если так сказать, можно, без матери. А ў другой палове дня падтрымаць моладзь і выказаць сваю нязгоду з гвалтоўнай палітыкай уладаў на плошчу Незалежнасці выйшлі пенсіянеры з кветкамі і бел-чырвона-белымі сцяжкамі ды стужкамі. Моладзь хапаюць, збіваюць, а вы ведаеце, я учора стала на колени перед АМАПом и сказала: «Возьмите мяне одну и у турму везите, а моладзь не чапайце». А яны мне сказали: «А вы нам не патрэбныя». Ну, таму я лічу, што паколькі мы, пенсіянеркі, не патрэбныя амапаўцам, то мы павінны з імі змагацца, ісці ў першых шэрагах. Жыве Беларусь! Мы пришли сюда, чтобы поддержать нашу молодежь, которая все время выходит. Мы с ними, мы против Лукашенко. З воклічамі «Жыве Беларусь», а каля КДБ «Бабулі супраць АМАПу» удзельнікі маршу пенсіянераў рушылі па праспекце Незалежнасці да лінгвістычнага універсітэту, дзе сустрэліся з маладзейшым пакаленнем пратэстоўцаў. Акцыя адбылася і на праспекце Дзяржынскага. Каля гандлёвага цэнтру «Тытан» людзі ўтварылі традыцыйны ланцуг салідарнасці. Анастасія Русецкая, Белсат. Працягваем выданне «Аб'ектыву». Шаноўнае спадарства, Літва ўсё ж такі адклікае свайго амбасадара з Менску. Пра гэта паведаміў міністр замежных справаў Літвы Лінас Лінкявічус. Гэта крок у адказ на патрабаванні Менску і ў адказ на тое, што афіцыйны Менск адклікаў для кансультацыю амбасадараў Беларусі ў Польшчы і Літве. Ну і ўсё гэта пачалося з таго, што Еўразвяз увёў санкцыі, а Беларусь адказала вось такім вось дыпламатычным крокам. Спадарства, застаемся ў сферы міжнароднай палітыкі. Пасля візіту ў Варшаву і Брусель Святлана Ціханоўская наведала Берлін. Ціханоўскую ў Еўразвязе называюць адзіным абраным лідарам беларускага народу і вітаюць на найвышэйшым узроўні. Цяпер, пасля сустрэчы з прэзідэнтам Францыі Эмануэлем Макронам, Святлана Ціханоўская абмяркуе пазіцыю Еўразвязу ў пытанні Беларусі з канцлеркай Нямеччыны Ангелай Меркель. Вашай увазе рэпартаж з Берліну Вітаўта Сіўчыка. Берлін вітае Святлану Ціханоўскую. Экс-кандыдатка на пасаду прэзідэнта Беларусі распачынае свой трохдзённы візіт у Нямеччыну. Праграма сапраўды нагадвае візіт кіраўніка краіны. Як належыць кіраўніку краіны, Святлана Ціханоўская таксама сустрэлася з беларускай дыяспорай. Гэта быў першы пункт у праграме. З-за абмежаванняў, накладзеных уладамі Нямеччыны з прычыны каронавірусу, сустрэцца ў закрытым памяшканні магло ўсяго толькі 25 чалавек, аднак ахвотных не бракавала. Светлана Тихановская сегодня приехала в Берлин. Я тоже проделал дорогу из Франкфурта в Берлин, почти 500 километров, и не мог отказать себе возможности встретиться со Светланой Тихановской. Гэта жанчына, якая, як мы ўсе ведаем, ад пачатку не была прафесійным палітыкам і не збіралася рабіць палітычную кар'еру, але працягам гэтых месяцаў мы ўсе бачым, як яна становіцца сапраўднай лідаркай Беларусі. Сустрэчу зарганізавала згуртаванне беларусаў Нямеччыны «Разам». Святлана Ціханоўская падзякавала суайчыннікам за вельмі цёплы прыём. Таксама палітык звярнулася да тых беларусаў, якія працягваюць супраціўляцца ўзурпацыі ўлады непасрэдна на радзіме. Я горжусь тем, что я белоруска. Я горжусь, что я среди таких людей. Потому что, несмотря на то, что я вынуждена была уехать, мое сердце все равно остается в Беларуси, среди людей. И мы знаем, за что мы сражаемся. Мы знаем, что мы сражаемся за будущее безопасное и спокойное, за будущее наших детей. И каждый сейчас для себя делает этот выбор: становиться в наши ряды или становиться рабами. У наступныя 2 дні чакаюцца сустрэчы Святланы Ціханоўскай з найважнейшымі асобамі ў Нямеччыне, распавёў нам старэйшы дарадца Святланы Ціханоўскай у міжнароднай палітыцы Францішак Вячорка. Мы сустракаемся з Меркель, сустракаемся з міністрам замежных справаў Масам, з прадстаўнікамі Бундестагу. І асноўныя кірункі, пра што мы будзем гаварыць, два. Першая — дапамога, кароткатэрміновая і доўгатэрміновая, а другое — арганізацыя перамоваў з рэжымам. Не з Лукашэнкам, а з рэжымам пра тое, як павінны адбывацца новыя выбары. Гаворка таксама пра сам статус. Як я ўжо гаварыў, Святлану Ціханоўскую па сутнасці будуць прымаць як кіраўніка краіны, і нават нямецкія эксперты ўжо зазначылі, што у прыватнасці Аляксандр Лукашэнка, былы прэзідэнт Беларусі, ніколі не меў такога гонару у Нямеччыне. Вітаўт Сіўчык, Белсат. Застаемся ў замежжы. Еўрапейскі звяз як міжнародная арганізацыя, Еўрапейская федэрацыя журналістаў і прафсаюз журналістаў і працаўнікоў СМІ патрабуюць ад расійскіх уладаў расследавання абставінаў самазабойства Ірыны Славінай. Журналістка з Ніжняга Ноўгараду спаліла сябе насупраць будынку паліцыі. Следчы камітэт адмаўляе магчымую сувязь між трагедыяй і ператрусамі ў кватэры Славінай. Чацвёрты дзень жыхары Ніжняга Ноўгарада несуць кветкі да месца гібелі журналісткі Ірыны Славінай і да помніка казе. «Каза Прэс» — так называлася інтэрнэт-газета Славінай, дзе яна сумяшчала ролю выдаўцы, рэдактара і карэспандэнта. Памятник козе находится в самом центре Нижнего Новгорода, на Большой Покровской улице. Сюда пришла дочь Ирины Славиной Маргарита, и она вышла с одиночным пикетом для того, чтобы воззвать к справедливости. Паліцыя намагалася спраўдзіць дакументы ў Маргарыты і яе брата, але мясцовыя актывісты адціснулі патрульных. По-вашему, нормально, что полиция Хорошего этим тоже занимается? есть очень много. Занимается Ну, вот давлением на людей, кто не согласен там с вашим начальством. На пачатку па начох камунальныя службы зачышчалі абодва стыхійныя мемарыялы, але ад гэтага кветак станавілася толькі болей. Актывісты мясцовай ячэйкі партыі «Яблака» абвесцілі збор букетаў. Цяпер яны адвозяць іх кожную раніцу на месца трагедыі, а пазней забіраюць. Але і плынь кветак ад простых жыхароў Ніжняга не спыняецца. Когда человека доводят до такого состояния, это значит, что власть, извините, этой стране позор. Мы пришли почтить память человека, Неравнодушного. Который отдал жизнь за свои убеждения. К сожалению, не все так могут. Да. Мы бы вот, может быть, хотели так, но вот почему-то не получается. Ну, то есть, мне кажется, это не выражение отчаяния, что ничего нельзя сделать, но что если вам надо вот так вот, да, мы сделаем так. Ірына Славіна скончыла жыццё самагубствам ля помніка ніжагародскім міліцыянтам. Журналістка прысела на лавачку побач з адной з фігур, аблілася гаручым ды падпаліла сябе. Выпадковы мінак спрабаваў яе патушыць, але жанчына толькі адштурхнула яго. Знаёмых Славінай гэтая навіна шакавала. Я сидела за компьютером, всплыло сообщение, главред Козы поджег себя. Я чуть с ума не сошла. Напярэдадні гібелі ў Ірыны Славінай прайшоў вобшук. Яна праходзіла сведкай па справе аб супрацоўніцтве з непажаданай арганізацыяй, грамадскім аб'яднаннем «Адкрытая Расія». У яе сям'і канфіскавалі ўсю тэхніку і падвергнулі зневажальным следчым дзеянням. Я думаю, что в данном случае была какая-то разнарядка из центра совершенно точно по там. Вот в каждом регионе у нас условно должно быть одно уголовное дело по «Открытой России». И вот какая-то такая разнарядка есть федеральная, а местные уже там, используя свои навыки, умения, как они могут, пытаются здесь что-то выковырить по этому поводу. На Славіну і раней увесь час аказваўся ціск. Журналістку штрафавалі, ёй даводзілася ладзіць дабрачынныя зборы, прадаваць швэдры ўласнай вытворчасці і нават хатні сыр. Если бы не общественная поддержка, я бы, ну, не знаю, как бы я платила все эти штрафы. Конечно, я связываю это со своей журналистской деятельностью, потому что я очень часто, делая свои новости или аналитику, рассказываю о фабрикации уголовных дел. Вось Ірына пасля чарговага суда паказвае казу. Журналістыка Славінай была на мяжы палітычнага актывізму, як гэта часта бывае ў незалежнай рэгіянальнай прэсы. Але грань гэтую, па словах знаёмых, Ірына ніколі не пераступала. Издание «Коза-Пресс» было уникальным в регионе. И такой порыв к правде у Ирины очень сильно чувствовалось, ее желание рассказать правду людям. У 90-е Ніжні Новгарад славіўся жорсткасцю мясцовага АМАПу. Ужо ў нулявых тут з'явіўся камітэт супраць катаванняў пасля гучнай справы пра здзек над Алексеем Михеевым. Той выскачыў з акна аддзела міліцыі, ратуючыся ад здзекаў. Один из немногих источников информации, такой СМИ в Нижнем Новгороде, который, да, говорил о проблемах, ее постоянно преследовали и на официальном уровне, и там хейтили в соцсетях и так далее. Першы каментар пад развітальным допісам Ірыны Славінай пакінуў былы кіраўнік цэнтра Э Трыфанаў. Ён жа адным з першых расказаў у сваім тэлеграме аб гібелі журналісткі. Ну, этот человек. Человек — неподходящее слово. А, ну, он, в общем, долгое время, ну, возглавлял Нижегородский центр по противодействию экстремизму. Будучи там при должности своей, он неоднократно, ну, преследовал, в общем-то, оппозиционеров. Причем были даже публикации о том, что вот его, его коллеги, каких-то активистов тоже избивали в своем отделе. Улады вобласці абяцаюць разабрацца ў прычынах смерці ды пакараць вінаватых. Адрэагавалі на трагедыю ў Крамлі, выказалі спачуванні. Дату пахавання абвесцяць пасля таго, як сваякам выдадуць цела. Развітанне будзе публічным, але пахаванне сваякі хочуць правесці ў сямейным коле. Дорогие горожане, земляки, я журналист, меня зовут Ирина Славина. И я приехала сюда сегодня не только для того, чтобы снять сюжет, но и привезла вам факт. Глеб Беліченко, Усеволад Шлыкаў, Белсат. Спадарства, вяртаемся дадому. Беларусь не зможа прыняць і правесці сусветную шахматную алімпіяду ў 22 годзе. Афіцыйная прычына — невыкананне фінансавых абавязкаў. Неафіцыйна вядома, што замежныя спартовыя чыноўнікі вельмі незадаволеныя палітычнымі рэпрэсіямі і арыштамі беларускіх спартоўцаў. Алесь Пуціла. Шахматныя алімпіяды гуляюцца ад 1927 года, але выпадак адмовы ад яе правядзення беспрэцэдэнтны. Прытым, што 2 гады таму ў Батуме міністр спорту і турызму Беларусі Сяргей Кавальчук асабіста гарантаваў міжнароднай федэрацыі правядзення спаборніцтваў згодна з усімі патрабаваннямі. Связано ли это с политикой? Может быть, и так, однако. Потому что, вы знаете, сейчас мы находимся в статусе страны-изгоя. Вся Европа в связи с известными событиями от нас отказывается. И умные люди в шахматы, не зря же шахматы, в ФИДЕ считают, что зачем, так сказать, рисковать. Это дело серьезное. Это не то, что сегодня объявили, а завтра играешь. Это нужно готовиться, нужно большие финансовые вложения, гарантии. А гарантий нет, денег нет. Беларуская федэрацыя шахматаў, паводле яе кіраўніцы і адначасова віцэ-прэзідэнта ФІДЭ Анастасіі Сарокінай, цягам двух апошніх гадоў актыўна працавала дзеля правядзення алімпіяды ў Менску, але ўрэшце вытрымаць наплыў прадстаўнікоў з прыкладна 190 краінаў свету Беларусь аказалася не пад сілу. Несмотря на договоренность на, ну, чуть ли не на самом высоком уровне, на уровне премьер-министров, получается, что Минспорт денег не может дать физически. Для всех белорусских шахмат это, я считаю, очень большая потеря и в плане имиджа, и в плане развития. И теперь вот это все движение вперед просто остановилось, и пошел откат назад. Ну, как далеко это будет, не знаю, но для репутации, конечно, это ущерб большой. Як тлумачыць кіраўніцтва Беларускай федэрацыі шахматаў, прычынай такога рашэння ўладаў сталася складаная эканамічная ды эпідэміялагічная сітуацыя ў краіне і ў свеце. Цяпер Беларусі трэба падрыхтавацца да штрафных санкцыяў, якія могуць сягаць мільёна долараў, і праз перамовы мінімізаваць фінансавыя ды рэпутацыйныя страты. Канчатковае рашэнне мусіць прыняць на чарговай генеральнай асамблеі ФІДЭ, якая пройдзе ў рэжыме онлайн сёлета 6 снежня. Аляксандр Пуціла, Белсат. У аб'ектыве гэта ўсё, але наперадзе размова Калінкінай з пытаннем, што рабіць, калі прававая сістэма Беларусі не працуе. З вамі быў Яраслаў Сцешык. Сустрэнемся заўтра ў той самы час.